Пад пільным наглядам маладога вучонага з Брэста Сергея Валасюка кавуны і дыні ў гэтай драгішынскай гаспадарцы высяваюцца ўжо другі год. Леташняя спроба вырасціць паласатую ягаду на 6 эксперыментальных гектарах для адкрытага акцыянернага таварыства «Радастаўскі» не проста завяршылася ўдала, а дала гаспадарцы 200% прыбытку. Станоўчы вынік у выглядзе 80 тонн сабранай і рэалізаванай прадукцыі стаў падставай для павелічэння пасяўной плошчы сёлета ў 4 разы. Сейчас мы сеем дыню, у которой семена отличаются от семян арбуза. Они более вытянутые, масса их меньше, поэтому необходимо настроить и вакуум, и настроить сбрасыватель семян, чтобы высев шел по одному семени, а не по 2, не по 3. Поэтому несколько пробных рядов приходится ходить за сеялкой, смотреть, чтобы настроить правильно ее работу. Сеялка, дарэчы, айчынная ад канструкцыі да зборкі. Яе распрацоўкай займаўся вядомы беларускі вучоны прафесар Гродзенскага аграрнага універсітэта Александр Аутка. А вось насенне розных гатункаў выкарыстоўваецца гібрыднае імпартнае. Укласці яго ў глебу дакладна і правільна гэта ўжо палова справы. Адказную задачу сёлета вырашыць даверылі не радавому механізатару, а спецыялісту з вышэйшай тэхнічнай адукацыяй, чалавеку вопытнаму. Сложности нету, но ответственность большая. В связи с тем, что после посева надо ее обрабатывать, культиватор туда-сюда неправильно пойдет, дальше культиватор вырезать начнут все. Земля достаточно прогрета, достаточно пропитана. Самое что ни на есть, это сроки сева получаются. Потому что у нас запоздалая весна, холодно было, сейчас все, температура все подходит, влажность тоже. Сеять менавіта не рассадным, а прамым спосабам дазваляе мясцовая глеба і палескі клімат. Распрацоўшчык тэхналогій запэўнівае, гэта і для самой культуры карысна, і для гаспадаркі менш затратна. Эту технологию, которую мы используем сейчас при возделывании бахчевых, мы отрабатывали в течение 5 лет с профессором Аутко Александром Александровичем, доктором сельскохозяйственных наук. Каждый год получали новые научные данные, адаптировали технологию, дорабатывали технологию. Ну, сейчас уже вышли, скажем так, на такой уровень, что можем возделывать арбуз в промышленных масштабах. Практычная распрацоўка вучоных па экалагізаванаму вырошчванню кавуноў на палесе сёння даступная як буйным дзяржаўным сельгаспрадпрыемствам, так і прыватным фермерскім гаспадаркам. Дапамагаць гатовы нават зацікаўленым дачнікам. Па словах навукоўцаў, вырашэннем пытання выключна імпартазамяшчэння яны не абмяжоўваюцца. Місія больш значная – даць беларусам не проста сваю ягаду, а якасны і чысты экапрадукт. Леташні вопыт паказвае, самае галоўнае – экалагічнае спаборніцтва, айчынны кавун выйгрывае ў любога прывазнога. Тацяна Блыхусаім, Людмила Салдзіна, Александр Дьяченко, телерадыёкампанія «Брэст».